Хто для мяне Максим Богданович? Гэта, напэўна, чалавек, не гледзячы на стагоддзі, якія нас раздзяляюць, вельмі мне блізкі па духу, як ён пісаў, што ён пісаў, якія яго былі думкі. Ёсць, канешне, вершы, дзе, напрыклад, я не адчуваю. То есть тых эмоцый, якія былі на той момант. Но збольшага, фактычна, што б ты не прачытаў, вельмі блізка просто по духу. І гэта ўжо не першая спроба з Богдановичем. То есть год 5 назад я рабіла в Венцыі мерапрыемства, правда, на той момант я яшчэ не спявала. Гэта моя першая спроба менавіта пакласці на народныя мелодыі яго вершы. І будзе такая невялічкі экспромт, будзе складацца з 5 твораў, якіх мне дапамогуць, я вельмі рада. Гэта будзе «Страцім лебедь». «Страцім лебедь» гэта быў твор, які навеўся Богдановичу міфалагічнымі такімі матывамі. І ён, в прынцыпе, асацыяваў з гэтым творам сваё жыццё і жыццё мільёнаў людзей на той момант. Музыка лепш, чым слова.